Вітаю всіх аматорів орхідей і, зрозуміло, усіх тих, хто завітав на мой канал. А я протягиваю орхидейную тему, тому что есть квітнеючие котлеї, які я жадаю показати. Нема у мяне часу робити отдельные відео об одной нейкай раслине. Вось маю намер зрабіць гэтакае аб'яднанае відэа і пару слоў дадаць аб кожнай з іх. У мяне яны нават не памясціліся на адным століке, і таму падзяліла спачатку мы разглядзім гібрыды, а потым батанічныя формы. І вось першая прыгажуня, вельмі яркая, іскравая, яна адразу прыцягвае погляд, і не глядзячы на тое, што яе кветкі маюць невялікі памер, яна не можа не спадабацца. Гэтакая апельсінка. Вось яе назва сапраўды залатая расліна. Таму што не складаная ў доглядзе, квітне некалькі разоў на год. Я яе мінулым летам дзяліла, і тым не менш яна квітне з двух напрамкаў. Гэты гібрыд я раю мець усім навічкам. Зразумела тым, каму спадабаюцца такія яскравыя кветкі. Ідзем далей. Чэсна кажучы, я не ведаю назвы гэтага гібрыда. Ён таксама вельмі просты ў доглядзе, а яго пунцовыя кветкі асабіста мне нагадваюць зоркі. Фарба ў кветках непростая. Яна не проста пунцовая, не, яна ідзе ў пурпурны бок, складаная ў розных адценнях. На жаль, гэта зусім не кампактны гібрыд. Раскідзісты, і яго складана сабраць разам. Месца патрабуе шмат, не глядзячы на тое, што туберы растуць шчыльна. Але двухлісныя котлеі – гэта двухлісныя котлеі, і там, дзе трэба месца для аднаго ліста, тут патрэбна аж для абодвух. Так, і павінна адзначыць, што гібрыд мае прыемны квітковы водар, а першы быў без яго, я гэта не адзначыла. Зараз перад вамі, магчыма, доўга-доўга смяяцца, але гэта раждзественская ружа. Не ведаю, як сказаць раждзественская па-беларуску, таму што мы гаварым раству, а не рождество. Ну, вы мяне зразумелі, спадзяюся. Так вось, мая ружа ўжо страціла сваю ружовую фарбу, але трымае кветкі не ведаю ўжо як доўга. Гэта проста великолепная расліна, але павінна адзначыць, што не такая ўжо простая ў доглядзе. Самым складаным у яе доглядзе з'яўляецца разуменне, калі яна адпачывае, а калі актыўна расце. У мяне гэта ўжо другі экземпляр. Першы, по маёй віне, захварэў, і я набыла іншы. І ні грама не шкадую. Вельмі люблю гэты араматны гібрыд, які здольны квітнуць бясконца доўга. А вось перад вамі гібрыд, у складзе якога 50% лаелія ансепс. Аграмезная расліна. Чакала і кветкі ад яе значна большая. Гібрыд мае смешную назву «Шчанячая радасць». Магчыма, таму кветкі такія малыя, што гэта яшчэ недарослы сабака. І нейкая вялікая шчаня. Засумавала я, калі пабачыла гэту прыгажосць у косках. Так бывае, што чакаеш нешта большае, а атрымліваеш зусім не тое, аб чым марыў. Кветачка прыгожая, калі было б іх больш,
Магчыма, і выглядала б гэта лепей, але 2 кветкі на такой велізарнай расліне не ведаю. Я не прыхільніца малых кветак у такім варыянце. Гібрыды я паказала. Зараз змяніла дэкарацыю, і перад вамі архідэі, якія на галаву вышэй папярэдніх па маім асабістым стаўленнем. І першая гэта моя дыкбуана, кветка, якая не патрабуе рэкламы. Яна сама дасканаласць. У прошлым годзе я скардзілася на яе, што не адчувала водара. Зараз і прыгажосць, і водар усё пры ней. Няма слоў у мяне, каб апісаць гэту гафрырованую, шыкоўную губу. Прыгажуня, спрыгажунь. У прошлым годзе яна ў мяне квітла з 2 кветкамі па чарзе. І спадзяюся, што і зараз будзе так, таму што яна мае яшчэ адзін рост, які не адчыніўся. Наступная удзельніца – гэта моя Трыяна цырулія. З такой назвай яна да мяне прыйшла, і не глядзячы на мае сумневы на гэты конт, я яе так называю. Яна прыгажуня. Кветка аграмезная. Я нават яе замацавала да ліста, таму што вельмі хвалявалася, ці яна здольна сабе трымаць. Катлейная класіка, усё пры ёй, як і павінна быць. Я маю некалькі трыян, але квітня ў мяне пакуль што толькі гэта. Спадзяюся, што праз нейкі час мае іншыя трыяны таксама пажадаюць расквітнуць. І нарэшце, вось гэтая прыгажуня. Як яна у мяне апынулася, я зусім не жадала сябе ніякіх пурпурат. У мяне ёсць семіальба, і я лічыла, што гэта хопіць. А вось як. Я не проста залішыла гібрыднага шчанятку тут ззаду. Калі у мяне расквітнуў гэты гібрыд, я была так засмучана і вырашыла, што калі расліна вялікая, так і кветкі павінны быць вялікія. І мой выбар быў менавіта на пурпурату Флавія. Прыйшла да мяне гэта дзялёнка, ужо з чахлом. А уж колькі было здзіўлення, калі ў чахле апынуліся бутоны. Я нават праз час напісала пісьмо з падзякай да магазіна. Вось так моцна я была ўражана. На смак і фарбу няма таварышоў. І хтосьці будзе ад гібрыда Puppy Love задаволены. Але я, калі выбіраць, так выберу пурпурату. Адно тое, што яна адналісная, гэта ўжо сведчыць, што больш кампактная. Пра прыгажосць і водар кветак не буду нават распавядаць. Гэта сама дасканаласць. Каралева архідэйнага свету. Вось і ўсё. Пазнаёміла вас з нейкімі маімі раслінамі. На чарзе стаяць іншыя, быў бы толькі час. Не ведаю, як у каго, але ў мяне архідэі забіраюць вельмі шмат часу. Яго не хапае рабіць відэа, нешта распавядаць аб гэтых архідэях. Таму і раблю я відэа вельмі рэдка. І спрабую рабіць як мага карацей. І на гэтым я развітваю з вами і жадаю вам усяго найлепшага, вам і вашым кветкам.